Вітаю, шановне гаспадарства. У ефіры кароткі выпуск навіна. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Беларускія вайскоўцы скіраваліся ў Расію на навучанне, каб пераняць досвед, атрыманы ў вайне з Украінай. Пра гэта паведаміла прэс-служба Міністэрства абароны Беларусі. Колькі чалавек паляцелі ў Расію і да якога падраздзялення яны належаць, не паведамляюць. Таксама невядома, куды канкрэтна скіраваўся самалёт. Пасля завяршэння навучання паводле Міністэрства абароны вайскоўцы маюць перадаць атрыманыя веды падраздзяленням узброеных сілаў Беларусі. Будуць працаваць у якасці інструктараў. Служба бяспекі Украіны заявіла пра затрыманне беларуса, які служыў у групе Вагнера і рыхтаваў дыверсію. Падазраюць, што затрыманы меў заданне прыбыць з Беларусі ў Ровенскую вобласць для карэкцыі паветраных атак Расіі па энергетычнай інфраструктуры. СБУ дакументавала дзеянні грамадзяніна Беларусі, пачынаючы з мінання мяжы і да прыбыцця на месца дыверсіі ва Ўкраіне. Дыверсанта затрымалі, калі той спрабаваў прымацаваць некалькі GPS-трэкераў да слупоў электраліній, што забяспечваюць кіеўскую агламерацыю. Паводле следства, беларус у складзе групы Вагнера штурмаваў Бахмут, а потым вярнуўся ў Беларусь, дзе і атрымаў заданне ад свайго расійскага куратара. Сярэдняя пенсія ў лютым складзе 811 рублёў. Гэта плюс 75 рублёў у сярэднім. Такімі прагнозамі падзялілася міністарка працы і сацыяльнай абароны Беларусі Ірына Касцевіч у эфіры дзяржаўнага тэлебачання. Прыбаўка да пенсіі паводле міністаркі вынікае з указу Александра Лукашэнкі, які прадугледжвае з 1 лютага прырост пенсіяў на 10%. Дакумент падпісаны напярэдадні новага года. Паводле афіцыйных звестак, сярэдні памер пенсіі ў Беларусі ў першым паўгоддзі 2023 года складаў 677 рублёў. У Лагойску школьнік моцна траўмаваўся пры коўзанні з горкі. Хлопчыка шпіталізавалі з цяжкімі чэрапна-мазгавымі траўмамі. Здарэнне адбылося ў нядзелю, падрабязнасці апавялі ў следчым камітэце. Васьмігадовы хлопчык і ягоны 11-гадовы стрыечны брат коўзаліся з горкі на ватрушках. А калі вярталіся дадому, малодшы прапанаваў пракаціцца яшчэ і ў лесе. Пры спуску з небяспечнай гары тюбінг выскачыў з-пад дзіцяці, у выніку чаго той упаў на зямлю і пакаціўся ўніз. Ад удару малодшае дзіця страціла прытомнасць. Па факце здарэння пачалі правяранне. У Мінскім раёне падчас руху загарэўся электрацягнік Менск-Пухавічы. Здарэнне адбылося ў нядзелю ўвечары паблізу чыгуначнай станцыі Міханавічы. Як паведамляе прэс-служба Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, гарэў другі вагон. Ратавальнікі пагасілі полымя, у выніку інцыдэнту ніхто не пацярпеў. Махляры рассылаюць фішынгавыя паведамленні пад выглядам белпошты. Як паведамляе банкаўскі працэсінгавы цэнтр, колькасць спробаў ашуканства расце ў час святочных набыткаў. У СМС-паведамленнях нібыта ад Белпошты гаворыцца, што пасылка прыбыла на склад, але не можа быць дастаўленая адрасату. Таму неабходна запоўніць інфармацыю, перайшоўшы па спасылцы. Увод звестак прыводзіць да спісання грошай. Каб не злавіцца на выкрут зламыснікаў, рэкамендуюць уважліва чытаць падобныя паведамленні, якія, як правіла, прыходзяць не з беларускіх нумароў тэлефонаў. Калі не чакаеце пасылкі, не пераходзьце па спасылках, не ўводзьце асабістай інфармацыі і звестак карткі. Статус пасылкі можна праверыць на афіцыйным сайце Белпошты. Украіна збіла над Азоўскім морам каштоўны расійскі самалёт А-50 і падбіла Іл-22. Інфармацыю пацвердзіў галоўнакамандуючы ЗСУ Валерый Залужны ў сваім тэлеграм-канале. Расія пакуль не каментавала гэтых паведамленняў. Паводле адкрытых крыніцаў, у 2022 годзе Расія мела толькі 3 самалёты А-50 і 6 яго мадыфікацыяў. Адзін з А-50 быў пашкоджаны летась у лютым на аэрадроме ў Мачулішчах. У Пхеньяне абвясцілі новае прасоўванне ў распрацоўванні гіпергукавой зброі. Паводле ўладаў КНДР, у нядзелю была паспяхова выпрабаваная ракета сярэдняй далёкасці з гіпергукавою боегалоўкаю. Паўднёвакарэйскія вайскоўцы паведамілі, што ракета праляцела каля 1000 кіламетраў і ўпала ў мора. Яны мяркуюць, што выпрабаваная цвёрдапаліўная ракета можа мець далёкасць дзеяння 3-3,5 тысячы кіламетраў. Паўднёвая Карэя, Японія і ЗША асудзілі выпрабаванні. Тым часам міністарка замежных справаў Паўночнай Карэі Чхой Сон-хы прыбыла ў Расію для перамоваў са сваім калегам Сергеем Лаўровым. У Маскве яе сустрэлі прадстаўнікі расійскага міністэрства замежных справаў і пасольства Паўночнай Карэі.
Хусіты атакавалі амерыканскі эсмінец у Чырвоным моры. Выпушчаную імі супрацькарабельную ракету збіў знішчальнік ЗША. Пра гэта паведаміла цэнтральнае камандаванне Злучаных Штатаў. Атака адбылася ў нядзелю, пра траўмы і разбурэнні паведамленняў не было. Супрацькарабельную крылатую ракету выпусцілі з падтрымваных Іранам раёнаў хусітаў у Йемене па эсмінцы «Лабун», які дзеяў у паўднёвай частцы Чырвонага мора. Да гэтага амерыканскія і брытанскія сілы нанеслі удары па пазіцыях хусітаў у Йемене, імкнучыся спыніць іхныя напады на гандлёвыя караблі, якія ідуць праз Чырвонае мора. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанне і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая, у мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзеяў глядзіце ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі на тэлеканале «Белсат».